Шановныя сябры, сёння мы працягваем нашу гісторыю пра Станькава. Другая частка гэта новы этап у лёсе мястэчка, звязаны з родам графаў гутенчапскіх. Мы пакажам, як Станькава змянілася пры эмірыку чапскім, а потым пры карале чапскім, якія надалі маёнтку новы рытм, новы выгляд і новую ролю ў міншчыне. Сёння старажытныя славутасці Станькава ўсё яшчэ захоўваюць сваю веліч, але ім патрэбна рэстаўрацыя і клопат, каб вярнуцца да былой прыгажосці. Падпісвайцеся на канал Вольга Яноўская, спасылка на наш канал будзе ў апісанні да гэтага відэа. Стаўце лайкі, пішыце пытанні і каментары. Мы заўсёды рады вашай актыўнасці. Прыемнага прагляду. Добрый день, шановные сябры. Сегодня мы проводим новую онлайн-сустрэчу и протягиваем размову про Станькова. Новый этап у истории Станькова связаны с родом чапских, гутенчапских, как они написались. У 1766 году Вероника Радзивилл, дочка Михаила Казимира Рыбаньки, воевода Виленского, была заручена с Франтишком Чапским, воеводом Хелминским. Шлюб отбылся до 1772 года. А после шлюба маёнтак Станькова был вылучены з Койдановского графства, якое належало Радзивиллам, и у якости вена в участке Пасага был передадены у валодання чапских. На початку чапские у Станькове не жили, а маёнтак сдавали у аренду, принамсі Швейковскому. Только сын Франтишка, Кароль Чапский, он народился в 1777 году, маршалок Минского повета, он был позднее куратор школы Минской губернии, переселился у Станькова. И он был женат из Фабияна Ябухович, дочкой апошняга Минского кашталяна. І тут ми якраз бачимо портрет Кароля Чапскага, яким йшла розмова. Золоты час Станькова распачаўся ўжо калі жыў яго сын Кароль Эмерик Чапскі. Ён нарадзіўся ў 1828 годзе ў Станькове, а памёр у 1896 у Кракове. Эмерик значна пашырыў уладанні свае, бо набыў у прусінаў Зубрэвічы і Негарэлыя побач і далучыў іх да маёнтка Станькова. У 1858 годзе Эмерик Чапскі фінансаваў будаўніцтва мураванай царквы Святого Мікалая ў Станькове. Яна месцілася насупраць парка. У 1874 годзе Эмерик пацвердзіў сабе тытул графа ў Расійскай імперіі. Ён быў вядомы як калекцыянер і мецэнат. Меў бібліятэку, якая налічвала больш за 20 000 тамоў. Збіраў манеты, гравюры, сярэднявечныя малюнкі і карціны вядомых мастакоў. На фатаграфіі мы бачым Эмерика Чапскага. У 1861-1862 годах Эмерик Чапскі збудаваў у Станькове новы двухпавярховы мураваны палац на месцы старой сядзібы ранейшай. Палац лічыўся адным з самых прыгожых на Міншчыне. Інтэр'еры былі распрацаваны спецыяльна для калекцый графа. Асобныя пакоі аформіла яго цешча Соф'я Мейндорф. А увогуле кіраўніцтвам пабудовы палаца займалася жонка Эмерика Эльжбета Мейндорф. У палацы размяшчаліся галоўныя зборы Чапскага, бібліятэка ў 20 000 тамоў, карцінная галерэя і нумізматычны фонд, частка якога захоўвалася таксама ў скарбчыку. Побач з палацам стаяла каменная капліца. На мяжы 1894-1895 гадоў, незадоўга да смерці, Эмерик Гутенчапскі перавёз найбольш каштоўныя экспанаты сваёй калекцыі ў Кракаў. У 1903 годзе яго жонка, ўжо пасля яго смерці, яго жонка Эльжбета і сыны Кароль і Юрий передали коллекцию разом с будинком
гораду Кракаву. І так узнік музей графа Эмерыка Чапскага, які сёння ўваходзіць у склад Нацыянальнага музея ў Кракаве. З-за пагрозы нямецкай акупацыі пазастала частка калекцыі ў 1914 годзе была эвакуіравана ў Маскву і можа захоўвацца сёння ў дзяржаўным гістарычным музеі. І тут мы бачым гэта ўнутраны інтэр'ер палаца ў Станькаве, дзе размяшчалася бібліятэка, якая налічвала 20 000 тамоў. А тут мы бачым з левай стараны малюнак Напалеона Орды, гэта якраз такі палац і фатаграфію сядзібы Чапскіх, якая была зроблена яшчэ да 1918 года. Я так мяркую, што гэта ў часы Першай сусветнай вайны. Скарбчык, аб якім мы ўжо ўспаміналі, гэта двухпавярховы будынак, яшчэ збудаваны яшчэ ў 18 стагоддзі, магчыма, нават больш ранні, які ў другой палове 19 стагоддзя атрымаў неагатычны выгляд. У 1896 годзе яго перапраектаваў Тадэуш Стражынскі, такі быў архітэктар. Над уваходам у будынак быў лацінскі надпіс памятным рэчам, выратаваным ад буры гісторыі. Да павільёна вяла асобная брама. У светлых залах, абсталяваных музейнымі вітрынамі і шафамі, захоўвалася частка калекцыі Чапскага. Прынамсі, фарфор і мастацкае шкло. Будынак быў чатырохкутны ў плане і меў па баках 4 цыліндрычныя вежы з зубцамі і вострымі дахамі. Акурат як на малюнку Напалеона Орды. У 1850-е гады Эмерык Чапскі заклаў у Станькаве парк, а фарміраванне яго працягвалася да пачатку 20-го стагоддзя. Прастора парка была арганізавана па прынцыпе перспектыў, скіраваных у бок схілу да ракі Рапусы. Тут высадзілі групы экзатычных дрэў, веймутавыя сосны, сібірскія піхты, ліпы, розныя віды вязаў і клёнаў. Некаторыя з іх дасягаюць больш за 25 метраў і лічацца аднымі з самых высокіх у Беларусі. У парку таксама растуць дубы, бярозы і альха. І гэта сучасныя фатаграфіі з парка ў Станькаве. За возерам месціліся млын і Свята-Мікалаеўская царква з блакітна-зялёным купалам. Мы ўжо адзначылі, што яе пабудаваў Чапскі ў 1858 годзе. Таксама на острове у возеры была узведзена круглая ратонда з 8 выбеленымі калонамі. Адна з малых архітэктурных форм парка. У цэнтры ратонды месціўся мармуровы стол-ваза, а на другім острове паставілі скульптуру Маці Боскай. І востраў, і альтанка захаваліся да нашага часу, і альтанка чакае сваёй чаргі на рэстаўрацыю. І тут мы бачым сучасныя фатаграфіі, якія зрабілі нашы валанцёры. Таксама Эмерык Чапскі пабудаваў у Станькаве шэраг гаспадарчых мураваных будынкаў. Напрыклад, афіцына. Аднапавярховы прастакутны дом з руставанымі кутамі была пабудавана ў 1880-1890 гады і служыла кухняй. Некалі яна злучалася з палацам падземным ходам. Каля 1900 года быў пабудаваны неагатычны жылы дом для працаўнікоў. Он быў, як лацінская літара «Л» у плане, кароткі двухпавярховы корпус са ступеністымі франтонамі і побач выцягнуты аднапавярховы флігель. У 1863 годзе ў Станькаве адчынілі царкоўна-прыхадскую школу, а ў 1868 народнае вучылішча. Таксама дзейнічала нядзельная школа і сельскі шпіталь. У 1886 годзе тут працаваў вінакурны завод, а ў вёсцы тады налічвалася да 42 двароў і прыкладна 390 жыхароў. І тут мы бачым гаспадарчыя пабудовы ў Станькаве, таксама сучасны выгляд.
У 1854 годзе Эмерик Чапскі ажаніўся з Эльжбетай баранесай Мейендорф. У іх нарадзіліся сыны Караль і Юрій. Гады жыцця Караля 1860 і 1904. Юрій нарадзіўся годам пазней. Пасля смерці Эмерика яго дзеці падзялілі бацькоўскія ўладанні. Уся спадчына была падзелена на две часткі, адпаведна маёнткі Прылукі і Станькава з прылеглымі да іх землямі. Уласна Станькава, якое налічвала больш за 8700 дзесяцін, перайшло ў валоданне Караля Чапскага. Вось Караль Чапскі быў вельмі знакамітым чалавекам. Тут на партрэце мы бачым Караля Чапскага якраз. Да. Ён займаў урад гарадскога галавы Мінска, это па-сучаснаму мэр, дзе спрычыніўся да шмат якіх удасканаленняў. Прынамсі, адчыніў піваварны завод у Мінску. Гэты завод існуе і сёння і вядомы як завод Аліварія. Трамвай-конка ў 1892 годзе была адкрыта. Электрастанцыя ў 1895. Тэлефонная станцыя агульнага карыстання ў 1896. І іншыя у яго час было адкрыта. Таксама ён садзейнічаў адкрыццю грамадскага таварыства аховы жанчын у Мінску ў 1901 годзе. Незабыў Караль і родная Станькава, дзе збудаваў аж 5 млыноў. З Марыяй Леантінай Пуслоўскай Караль пакінуў 4 дзяцей. Сыноў Эмерика Аўгуста, гады жыцця яго 1897-1979, і Войцеха, нарадзіўся ў 1898, а таксама дачок Фабіяну і Альжбету, якія і сталі апошнімі ўладальнікамі Станькава. Бо у 1914 году распачалася Першая сусветная вайна, і ў Станькаве, прынамсі, месціўся штаб 4-й арміі Заходняга фронта. Потым, як ведаеце, была рэвалюцыя і вайна з Польшчай. Таму ўжо у 1924 годзе Станькава, якая патрапіла у склад Савецкай Беларусі, у склад БССР, была цэнтрам сельсавета ў Койданаўскім раёне Мінскай вобласці. Пасля Вялікай Айчыннай вайны Станькава уваходзіла ў калгас Леніна. У 1970 годзе ў вёсцы налічвалася 196 двароў, 908 жыхароў. Працавалі сярэдняя школа, школа-інтэрнат, дашкольныя установы, кінатэатр, бібліятэка, аптэка, аддзяленне сувязі, крамы і гэтак далей. У 1998 годзе да Станькава далучылі тэрыторыю вайсковай часткі, якая месцілася паблізку. І ў 2001 годзе у Станькаве налічвалася ўжо 1832 жыхары. І ў 2004 1759, да. жыхароў вырасла Станькава. Да. Славутасці Станькава, якія мы можам убачыць сёння, гэта, канешне, старыя каталіцкія могілкі, сядзібна-паркавы комплекс Чапскіх, лічыцца гісторыка-культурнай каштоўнасцю, занесены ў рэестр Рэспублікі Беларусь, царква Святого Мікалая, а таксама ў вёсцы захавалася некалькі пабудоў 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Прынамсі, скарбчык захаваўся, таксама афіцыйна, у якой жыў эканом, і ў ёй жа знаходзілася каса-маёнтка. Страчанай спадчынай з'яўляецца палац Чапскіх. Ён быў зруйнаваны ў гады Другой сусветнай вайны, а на месцы яго пазней пабудавалі школу. Мы бачылі яе на
на папярэднім слайдзе. Шчыра дзякуем аўтару нашага гістарычнага нарыса Міхаілу Рыбчонку за пошук цікавых матэрыялаў і фотаздымкаў па гісторыі Станькава. Таксама мы ўдзячны нашаму навуковаму кансультанту Міхалу Несцяровічу і хочам падзякаваць нашым валанцёрам, якія зрабілі здымкі ў Станькава. Мы гэта гісторыка-культурная грамадская ініцыятыва «Беларусь скрыжавання часоў». Тут вы бачыце спасылку на наш сайт «Забытыя старонкі гісторыі». Дзякуем усім за ўвагу. Да новых хуткіх сустрэч. Да пабачэння, сябры.